Ужо ў гэтай студыі з'явіўся Сцяпан Святлоў, лідар праекту «Нехта». Ужо нават хіба не паварочваецца язык сказаць проста, кіраўнік тэлеграм-каналу. Прывітанне, Сцёпа. Прывітанне. Сцёпа, хацеў паразмаўляць. Ну вось як сённяшняя колькасць людзей, якая выйшла ў Менску на вуліцах, як ацэньваеш у параўнанні з папярэднімі акцыямі, вядома? Ну, бачна, што людзей выйшла больш, чым было на мінулай акцыі, на пазамінулай. Рэкордная колькасць за апошнія 1,5 месяцы, гэта дакладна. Гэта значыць, што людзі прыслухаліся і да народнага ультыматуму, і не знеслі працягу гвалту з боку сілавікоў, працягу ціску на грамадзянскую супольнасць, затрыманне студэнтаў, журналістаў, і вось ўсё гэта бязмежжа, якое працягваюць улады вось ужо другі месяц. Хаця гэта і так 26 гадоў было, просто зараз гэта узмацнілася. А людзі працягваюць выходзіць, і нават у параўнанні з тым жа Хабараўскам, дзе зараз ужо тысячы, не дзесяткі тысяч выходзяць у Беларусію, больш за 100 тысяч працягваюць, а Лукашенко гэтага вельмі не зносіць. Ён вельмі баіцца народных пратэстаў і заўжды спрабаваў іх заціснуць і стрымаць. Як думаеш, чаму сёння ў Менску сілавікі не так брутальна сябе паводзяць, як, напрыклад, нават у папярэдні акцыю, калі былі светлашумавыя гранаты? У рэгіёнах вельмі сёння, канешне, моцныя затрыманні. У горадзе мы зноў бачылі ўзброеных гэтых жаўнераў у форме, але ў Менску неяк вось так больш спакойна. Ці гэта загад, ці таксама размова пра тое, пра што некаторыя ўжо пісалі таксама ў сеціве, што скончылись грошы, а з некаторымі сілавікамі не разлічыліся яшчэ і за папярэднія баі? Я думаю, гэта і тое, і тое. Сілавікі стомленыя, і іхныя кіраўнікі таксама адчуваюць, што можа быць нейкі бунт унутры гэтай сістэмы. Але, канешне, гэта быў загад, і мы атрымлівалі учора інфармацыю наконт гэтага загаду, і сёння з раніцы, што аддадзены загад менавіта ў Менску, не ведаю, як на рэгіёны, не жасціць, як кажуць, то бок не ўжываць празмерна сілы, моцы. Зразумела, гэтыя сілавікі самі не думаюць, яны толькі выконваюць загады, і сёння не было такога загаду. Таму што таксама ўлады, відаць, адчувалі, што сёння будзе шмат людзей, а паколькі на мінулых акцыях ужо людзі пачалі даваць адпор, маглі ўзнікнуць сапраўдныя такія патасоўкі вельмі небяспечныя з пункту гледжання такога і з пункту гледжання вось як людзі на гэта будуць рэагаваць, на тое, што сілавікі працягваюць гвалт, нягледзячы на тое, што людзі выходзяць мірныя. То бок я думаю, што вось быў просто такі загад, і яны спужаліся, што шмат людзей сёння выйдзе. І таксама адмянілі мітынг праўладавы, так, каля стэлы. Ну, значыць, у іх была інфармацыя са спецслужбаў, што сёння будзе шмат людзей. Вось цікава, дарэчы, што адмянілі яны гэты мітынг. Як думаеш, вось твая прычына? Думаеш, менавіта з-за таго, што будзе шмат людзей у мітынгу як бы канкурэнтным, мітынгу прыхільнікаў пераменаў, ці нейкая іншая ёсць яшчэ прычына, чаму? Я думаю, таксама, першая гэта галоўная прычына, а таксама тое, што яны пабачылі, што вельмі цяжка будзе сабраць нават тыя 10-20 тысяч, таму што людзі з рэгіёнаў будуць вельмі неахвотна ехаць. Памятаем, як Лукашенко збіраў мітынг за сябе, свой першы. Таксама там не надта шмат людзей сабралася, а паказалі гэта як нібыта 70 тысяч, муз даў лічбу. То бок таксама яны спалохаліся, што проста гэта будзе смешна выглядаць, і яны дыскрэдытуюць самі сябе. Сцяпан, таксама на гэтым тыдні тэлеграм-канал «Нехта» быў, і знак «Нехта» быў прызнаны экстрэмісцкім у Беларусі. Вось тут пытанне. Напэўна, тут небяспека для ўладаў не толькі з-за гэтых заклікаў выходзіць на вуліцу, альбо не заклікаў інфармавання пра пратэсты, але і тое, што менавіта на тваім тэлеграм-канале з'явіліся адрасы, цэлыя спісы прозвішчаў сілавікоў. І, напэўна, ты маеш інсайды з гэтых структураў сілавых. Якія там настроі цяпер пануюць? Ці яны нейкім чынам за гэтыя 3 месяцы змяніліся? Так, вось так, як і казаў, што магчыма, што спужаліся ў тым ліку бунту, які вось таму сёння і не быў загад, таму што сілавікі стомленыя, яны не бачаць родных, выходных, казарменнае палажэнне так званае ўведзена. А грошы? А грошы, вось наконт грашэй, частка, сапраўды была інфармацыя, што частка сілавікоў атрымала не менш за 10 тысяч даляраў за жнівень і верасень. І не толькі праз аліменты гэта інфармацыя, што 25%. А это не міф, гэта
праўда. Нам дасылалі, я не памятаю, ці дасылалі нам менавіта здымкі вось гэтых, але ну шмат інфармацыі з розных крыніцаў ішло. І ну і канешне, гэта вельмі падобнае на праўду. У нас няма дакладных звестак наконт заробкаў сілавікоў, але у нас ёсць дакладныя звесткі наконт саміх сілавікоў, наконт іх адрасоў. Вось, напрыклад, супрацоўнікі Губазіку, падраздзялення МУС, якое і выступіла ініцыятарам блакавання, ну не блакавання, а прызнання экстрэмісцкім нашых каналаў, яны, у нас ёсць ужо палова ўсіх супрацоўнікаў, цалкам з адрасамі, з пасадамі, з нумарамі тэлефонаў, і частку мы ўжо апублікавалі, частку будзем публікаваць далей. Яны вельмі гэтага таксама баяцца, таму што людзі вельмі актыўна гэтыя спісы чытаюць, глядзяць, ці ёсць суседзі, часамі штосьці клеяць у іх на паштовыя скрыні, то бок гэта адчуваецца псіхалагічны ціск. Яны бачаць, што іх не большасць, як ім расказваюць іхныя куратары, прапагандысты, што ну гэта некая купка людзей, якая ніякай ролі не грае. Насамрэч гэта ну большасць людзей, яны выступаюць супраць большасці людзей. Ананімнымі быць не атрымаецца. А вось наконт заўтрашняй падзеі, бо відавочна Александр Лукашенко не збіраецца выступіць па дзяржаўным тэлебачанні, сказаць, што ён стаміўся і што ён сыходзіць. Заўтра мае адбыцца агульнанацыянальная забастоўка, агульнанацыянальны страйк. Як гэта тэлеграм-канал нехта бачыць і якая інфармацыя даходзіць таксама? Мы бачым, што вельмі шмат людзей паставіліся да гэтага ультыматуму сур'ёзна, хоць шмат скептыкаў было, шмат хто не ўспрымаў яго сур'ёзна, але мы бачым, што ну сапраўды людзі ўспрынялі гэта як ультыматум законна выбранага прэзідэнта. І сёння бачым па колькасці людзей таксама. У рэгіёнах, у Берасці апошнім часам спрабавалі зламіць усе шэсці, сёння людзі прайшліся і даволі шмат людзей. А наконт заўтрашняга дня так сапраўды вельмі шмат інфармацыі у нас з цэхоў прадпрыемстваў, з розных заводаў, што сапраўды людзі рыхтуюцца баставаць. Можа, не цалкам там фабрыкі, але вось менавіта некія такія кропкавыя такія пратэсты, яны напэўна будуць, таму што нам дасылаюць часам дакументы, вось што падтрымліваюць народны ультыматум, каардынацыйную раду, і там дзесяткі, сотні чалавек падпісваюцца адкрыта, хаця ведаюць, што могуць быць наступствы, і гэта ўжо не палохае, таму што людзі разумеюць, што яны ціснуць, і Лукашенко не так ужо шмат засталося. Гэта хіба, Сергей, ёсць тыя камешкі, пра якія мы размаўлялі з Ольгай Кавальковай тут недавно ў студыі, якія з гэтай сістэмы высыпаюцца. Можа, яны і не былі інтэграваныя ў гэтую сістэму аж так моцна, але ўсё роўна гэта той фундамент, на якім гэта ўсё трымаецца. Каменьчыкі, якія замяняюцца ў сапраўдныя камяні. Каму, як не табе, Сцёпа, пракаментаваць такую сітуацыю, калі ў чарговы раз спрабуюць тым, хто даносіць інфармацыю да беларусаў, спрабуюць проста закрыць рты? Так, але гэта, як мы бачым па ўсім, бессэнсоўна, таму што людзі працягваюць выходзіць, людзі працягваюць даведвацца інфармацыю з Белсату, з незалежных медыяў, з нехта, і працягваюць быць супраць. То бок можна заглушыць кропкава нейкія сайты, можна заблакаваць сімкі, але цалкам паток інфармацыі заблакаваць не атрымаецца. Але таксама вось дзейнічаюць праўладныя блогеры. Гаворка ідзе пра Берасці цяпер. Інфармацыя даходзіць пра тое, што такі блогер у Берасці Алексей Голікаў здымае актыўных удзельнікаў пратэсту на відэа, потым паказвае здымкі міліцыі, пасля чаго людзей затрымліваюць. Вось і такія дзеянні ёсць, але з іншага боку людзі ўжо таксама пазнаюць гэтых людзей у твар. Напрыклад, у Менску сёння Александр Харавец, гэта прапагандыст БТ, людзі яго пазналі і плюнулі ў твар, потым давалі таксама там яму салфеткі, каб ён мог выцерціся. Вось гэты момант, мне падаецца, што такая людская ўжо нянавісць да гэтых асобаў, яна перакрочыла сваю мяжу, і тут ужо немагчыма з гэтым нічога зрабіць. Так і ёсць. Мы бачым, што была перайдзена з боку ўлады мяжа, якую нельга было перасякаць, і людзі вельмі незадаволеныя. Яны, зразумела, спрабуюць дзейнічаць у рамках закону, які ёсць, але калі ўлады не дзейнічаюць па закону, то і людзі, вядома, хочуць. Хаця з іншага боку
Лукашенко хоча падзяліць пратэст, на радыкалізаваць яго, як гэта было, чаму і разгоны былі два тыдні таму. Таму што яны, па-першае, хацелі, каб людзі больш не выходзілі, зноў забаяцца, але не забаяліся, працягнулі выходзіць. А па-другое, паказаць, зразумела, што калі такі гвалт ідзе, то будзе супраціў. І паказаць, што людзі нібыта радыкалізаваліся, хочуць, вось зараз будуць ужо коктейлямі Молотава кідаць, а не, беларусы не паддаліся на правакацыю, працягваюць мірна выходзіць, працягваюць ціснуць на рэжым усялякім спосабам, эканамічным, псіхалагічным, і значыць, што перамога абавязкова будзе. Але Александр Лукашенко вось нават на днях заявіў пра тое, што менавіта сёння ён навядзе парадак на вуліцы. Можа, і ў чарговы раз ён гэта сказаў, але ўсё ж такі гэта прагучала. Думаеш, гэта нейкім чынам паўплывала на людзей вось такая пагроза? Ну, безумоўна, на некаторую частку. Частка людзей нават адпісалася ад нашага каналу пасля прызнання экстрэмістам. Вось я заўважыў таксама, у цябе недзе каля 5% зышло, я так палічыў. Так, але, напрыклад, сёння ізноў ідзе поток падпісантаў, то бок гэта ўсё часовыя такія змены, якія не граюць значнай ролі ў такім больш шырокім разуменні пратэста. Таму я думаю, што гэта не надта. Але таксама тут яшчэ вельмі важны момант, бо заўсёды перад акцыямі пачынаюцца такія закіды ў інфармацыйнае поле, на Фейсбуку у многіх з'яўляецца. Зрэшты, па сабе звяртаю увагу, што дзіўныя асобы дадаюцца ў знаёмыя без фотаздымкаў, без нейкай інфармацыі, і потым пачынаецца нават не размова пра тое, што яны пераконваюць там за Лукашэнку альбо супраць Лукашэнкі, размова пра тое, што сёння могуць страляць, сёння будуць выбухі, не хадзіце на гэтыя акцыі. Але, Сергей, прабач, калі ласка, нават калі пачытаць каментары, якія ідуць у нас пад акцыі, сёння выйшла ўжо значна менш людзей, то бок вось такое псіхалагічнае, хоць чалавек бачыць на карцінцы, што людзей не менш, але вось гэтыя каментары і вось гэта ж псіхалогія чалавека, калі гэта ўплывае на той стан рэчаў, які сёння мы маем у краіне. Мы таксама атрымліваем як рэдакцыя вельмі шмат, дзясяткі, перад кожнай акцыяй сотні такіх паведамленняў, што рыхтуецца правакацыя, у тым ліку ад нашых сталых суразмоўцаў, якім ёсць давер, што будзе выбух, што таму мітынг «Я бацькаў» і адмянілі, што яны нешта рыхтуюць. Але кожны раз, ну, па-першае, правакацыі з боку ўладаў і так ідуць. Яны збіваюць людзей, яны... І мы бачым гэта на кадрах, прабачце, па што пераб'ю, якраз вось кадры, якія мы паказваем, гэта кадры з Наваполацка, калі я не памыляюся, там сёння былі жорсткія затрыманні, газам пырскалі таксама ў твары людзям, якія спрабавалі адбіць тых, каго затрымліваюць. Ну вось 10 хвілін таму акурат стала вядома, што губазікаўцы выйшлі на паляванне, хаця іх значна менш на здымку, таму што пра кожнага з іх будзе вядома. Кожны з іх ужо, па-першае, той, хто вядомы, ужо унесены ў спіс, якім будзе неўзабаве забаронены ўезд у краіны ЕС. І гэта не толькі так на іх можна ціснуць. Псіхалагічны ціск таксама дзейнічае. І мы гэта бачым, што шмат міліцыянтаў рапарты склалі на звальнення. І гэта будзе працягвацца. Ты якраз сказаў, што ўсе сілавікі, іх імёны будуць вядомыя. Я ўзгадаў нядаўна гісторыю, якая не трапляе вось у СМІ, не ўсё часамі нават трапляе ў СМІ, і гэта даволі цікава. Можа, памятаеце гісторыю, калі ў Ганцавічах нібыта наклалі там кучу міліцыянту аднаму пад дзверы. Дык вось нядаўна мне распавялі, што нідзе пра гэта не пісалі, што ў Ганцавічах начальніку мясцовай міліцыі вылілі на прыватны аўтамабіль вядро з памыямі, і, на жаль, усе аўтамыйкі сказалі, што нічога з гэтым зрабіць больш нельга. Невядома, што з гэтым аўтамабілем будзе далей, то бок ўсё ж такі вось гэтае людское абурэнне, яно знаходзіць сваіх герояў. А колькі мы яшчэ такіх выпадкаў не ведаем, вось я пра гэта малых гарадах. А, дарэчы, наконт супраціву такога, вось пякарня таксама адным з гарадоў адмовілася пячы торт амапаўцам на некае свята іхнае. То бок гэта такія дробныя прыклады, але вось з гэтых дробных прыкладаў, з каменьчыкаў і складаецца вось гэты супраціў каменёў. Дзякуй вялікі табе, Сцяпан, за гэтую размову і за візіт у нашу студыю. Сцяпан Святлоў, лідар праекту «Нехта», быў нашым і спадарства госцем.